Мяне клічуць Дмітрий Ярилович, я старшыня Нацыянальнага моладзевага савета Рада. Да, падпольная мянушка батя. Рада гэта моладзевыя арганізацыі, гэта моладзь, гэта тыя людзі, каму неабыякава гэта тэма ў Беларусі. Мы зусім не БРСМ, мы нікога не запрыгоньваем у свае сябры. Галоўнае, каб вы цікавіліся тэмай моладзі, і вы можете далучацца да рады, вы можете далучацца да рады праз моладзевыя арганізацыі, якія нашыя сябры. Рада з'яўляецца нейтральнай, мы не з'яўляемся носьбітамі нейкай ідэалогіі палітычнай, таму як бы ў межах рады могуць быць прадстаўлены палітычныя моладзевыя рухі, і яны прадстаўлены, але сама рада займае нейтралітэт заўсёды. Якія грошы? Вот это вот, да. А вы приходите на форум, и мы разом гэта зробім. Не думаю, што гэта супадзенне. Ну да, прэзідэнт і прэзідэнт. Не толькі ж аднаму чалавеку быць прэзідэнтам у краіне. Да, я мяркую, што маладыя гэта тыя, хто адчувае сябе маладымі. Ну, а калі па пашпарце, то па законе гэта 31, па еўрапейскіх стандартах гэта 35 гадоў. 35. Ну, па-першае, толькі маладзёж можа прыйсці на тыя мерапрыемствы, якія закрыты толькі для маладзёжы, а на нашы мерапрыемствы мы хочам бачыць розных людзей, якім цікава тэма маладзёжы. Таму, калі вы маладыя ўнутры, то, калі ласка, прыходзьце, мы заўсёды рады вас вітаць. Спадар прэзідэнт, час даць моладзі пакіраваць гэтай краінай. Чакаем вас усіх на форуме, які пройдзе 19-20 кастрычніка, рэгістрацыя ў спасылкі. А дзе спасылка?